1 чэрвеня адзін з самых прыемных, радасных і светлых святаў сустрэлі хлопчыкі і дзяўчынкі з многіх краін свету. Міжнародны дзень абароны дзяцей і ў нашым раёне пастаянна азначаецца цікавымі і насычанымі мерапрыемствамі. Пра тое, як сустрэлі маленькія шклаўчане свята дзяцінства, глядзіце ў нашым наступным сюжэце. У гэты дзень спецыяльна для хлопчыкаў і дзяўчынак у гарадскім парку разгарнулася сапраўднае шоу, дзе кожны мог знайсці для сябе нешта па душы. Хтосьці з іх рабіў рознакаляровыя татуіроўкі, хтосьці маляваў ці прымаў удзел у конкурсах. А хлопчыкі і дзяўчынкі, якія не ўяўляюць сваё жыццё без творчасці, з задавальненнем малявалі рознакаляровымі крэйдамі на плітцы тое, што выклікае ў іх захапленне і прыемныя эмоцыі. Что ты рисуешь? Ракету. А почему именно ракету? Потому что я люблю космос и ракеты. На сцэне разгарнуўся канцэрт пад назвай «Павінны смяяцца дзеці», на якім выступілі выхаванцы дзіцячых садкоў, школы мастацтваў, цэнтры дзіцячай творчасці «Прамень», выканаўцы раённага дома культуры. Мноства цёплых слоў віншаванняў дзецям дарылі ўдзельнікі канцэрта. Звярнуўся да ўсіх прысутных і намеснік старшыні Шклоўскага райвыканкама Вадзім Рагавы. Первый летний день должен пройти насыщенно, весело, чтобы и лето вот так же светило солнышко, вот так же мы все с вами улыбались и проводили прекрасно наше досуговое время. С праздником! Сапраўдным і нечаканым сюрпрызам стало для ўсіх гостей свята показальное выступление специалистов-кинологов. Мне очень приятно, что нас пригласили на праздник День защиты детей. Мне приятно видеть детей улыбающими, веселыми. Мы на все праздники стараемся приезжать, делать радость для детей. Ни для кого не секрет, что хлопчики и девчонки вельми любят хатних живёл, а тому немецкие овчарки Чери и Зингер тут же стали зорками мероприемства. Глядачи представления с радостью гладили их и спешались поделиться своими эмоциями. Довольно-таки интересно, обученные, хорошо обученные собаки слушаются. Великолепно, одним словом. Яшчэ адным прыемным падарункам стала для рабят пляцоўка «Юны ратавальнік», дзе ратавальнікі распавядалі дзецям о правілах бяспечнай жыццядзейнасці і дарылі ім прыемныя і карысныя падарункі. Мне дядя вручил книжки. В машине посидела пожарная? Да. Понравилось? Да. А номер, как звонить в пожарную часть, знаешь? Да. Какой? 101. Тут жа кожны жадаючы мог адчуць сябе сапраўдным змагаром з агнём і прымерыць баявую вопратку ратавальнікаў. Как твои ощущения в этой форме? Вообще круто, класс. Хорошая форма, конечно, дорасти до нее еще надо. Большеватый размер, конечно. Но праздник очень нравится. Очень круто. А по просьбе хлопчыкаў і дзяўчынак пажарныя наладзілі для іх невялікае воднае шоу. У гэты дзень рабята атрымлівалі заслужаныя ўзнагароды. Так, прама ў разгар свята дзяўчынкі, якія захапляюцца волейболом, атрымалі ўзнагароды за перамогі ў спаборніцтвах. Уровень очень высокий, потому что наши дети играют в чемпионатах Франции, Польши, России. Уже старшие детки есть. На сегодняшний день у нас 3 человека играют в чемпионате Республики Беларусь, 1 девушка и 2 мальчика. И вы видели девочки на подходе, которые тоже составят достойную смену нашим старшим девчонкам. Дзень абароны дзяцей – гэта свята усмешак і весялосці. І, вядома, віншаванняў, якія няспынна гучалі ў адрас усіх хлопчыкаў і дзяўчынак. Желаю детям в первую очередь это мира, добра, света. Это наше будущее. Им всего самого хорошего. И чтобы они всегда были послушные и были благодарны своим учителям. И всего самого светлого в жизни. Хочется в этот день пожелать ребятам, чтобы на их лицах всегда были улыбки, чтобы их каникулы прошли радостно, весело и счастливо. И чтобы дети всегда радовали своих родителей. Святкаванне гэтай даты доўжылася некалькі гадзін, якія праляцелі нібы адно імгненне і не засталіся ў баку ад гэтага цікавага, вясёлага і насычанага мерапрыемства ні дзеці, ні дарослыя. Настроение хорошее, детство сразу вспоминается. А детям нравится? Да, нравится. Очень красиво, все очень понравилось. Дети очень красиво выступают, организовано все очень красиво, так что можно такие праздники делать каждый год.